Дорогие, всех с праздником! Хотим представить вам сценку о Божьем Рождестве. Мы старались, дети, молодежь, поэтому не судите строго, попробуйте войти в тайну, мистерию Божьего Рождества. Всем приятного просмотра. Ці задавалі вы сабе калісьці пытанне, што б мы убачылі, калі б мы маглі павярнуць час назад да першых святаў Божага нараджэння? Думаю, што гісторыя ў небе пачалася менавіта так. Аднойчы пан Бог паглядзеў з нябеснага балкону, ківаючы галавой, на ўсе дрэнныя справы, якія людзі рабілі на зямлі. Не аб гэтым я думаў, калі ствараў зямлю. Адчуваю сябе так далёка ад маіх дзяцей. Чаму? Цяжка сябраваць з людзьмі, бо не падабаецца мне тое, што яны робяць. Лічу, надышоў час. Час на што? Час умяшацца. І спытаўся ў яго святы Міхал Арханёл: збіраць войска, пане? Прымусіць іх слухаць? Не, не адправім арміі, адправім толькі адзіную асобу. Як толькі адну асобу? Каго? Не, не павінен быць моцны. Прыйдзе на зямлю, як немаўля. Немаўля? Не, думаю больш пра сялянскую дзяўчыну, сэрцам прыгожым, добрым, поўным адвагі. Якую сялянскую дзяўчыну? Без усялякай хібы, без усялякай заганы, без граху зачатай. Пане, бачу, што ты хочаш здзівіць свет. Ніхто не будзе шукаць дзіцяці з простай сялянкі, ды яшчэ без заганы зачатай. Але што ўжо добрага зрабіць дзіця? Я спашлю незвычайнае дзіця, спашлю туды князя нябёсаў. Князя нябёсаў? Нашага князя? Твайго сына? Цудоўна, гэтага ніхто не спадзяецца. Пане, гэта вельмі рызыкоўна паслаць князя нябёсаў, як немаўля народжанае не ў караля, але ў простых сялян. Князь не можа нарадзіцца ў хаце, павінен нарадзіцца ў палацы. Добра, маеш рацыю, не народзіцца ў хаце. Народзіцца ў стайні. У стайні? Сярод жывёлаў? На сене? Пане, як усе даведаюцца пра яго? Што будзе, калі людзі яго не заўважаць? Тыя, хто будуць шукаць яго, знойдуць. Яго місія будзе заключана ў тым, каб паблізіць людзей са мною. І калі ён выканае сваю місію, ніхто ўжо не будзе сумнявацца ў маёй любові, не гледзячы на тое, што яны зробяць. Пакінем якія-небудзь падказкі для шукаючых? Можа, у зорках? У зорках? А чаму не? Пакінем адзіную зорку, якая укажа на яго. Можа, для яго заспяваць можа? Просім, скажы, што так. Бог паглядзеў на іх аблічча, і дакранула яго іх любоў да князя. Добра, можаце заспяваць. Ура! Але не перад усім светам і каралямі.
Гэта было б дзіўна. Цудоўна. Гэтага ніхто не спадзяецца. Прыйдзі да тых, каму не хапае радасці. Прыйдзі да тых, хто баіцца. Прыйдзі да тых, хто шукае шчасця. Прыйдзі да тых, хто блукае ў цемры. Бог паслаў анёла Габрыэля ў горад Галілейскі, названы Назарэт, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Вось я, слуга пана, няхай мне станецца паводле твайго слова. Вось і Альжбета, сваячка Марыі, і яна зачала сына ў старасці сваёй, і ўжо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай, бо для Бога няма нічога немагчымага.
Величая душа моя Пана, і узрадваўся дух мой у Богу, маім збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Юзефе, сыне Давіда, не бойся прыняць Марыю, жонку тваю, бо зачатыя ў ёй ёсць ад Духа Святога. Яна ж народзіць сына, а ты дасі яму імя Езус, бо ён збавіць народ свой ад грахоў ягоных. На пачатку было Слова, і Слова было ў Бога, і Богам было Слова. Яно было ў Бога на пачатку. Усё праз Яго сталася, і без Яго нічога не сталася з таго, што сталася. У ім было жыццё, і жыццё было святлом людзей. Слова сталася целам і пасялілася між намі. І ўбачылі мы славу ягоную, славу, якую мае ад Айца адзінародны, поўны ласкі і праўды.
У той ваколіцы былі на полі пастухі, якія вартавалі ўначы свой статак. Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народу, бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда Збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан. Устань, свяціся, Єрусалем, бо прийшло Твоє святло, і слава Пана узышла над Тобою, і пойдуть народи до Твоего святла, і королі до бляску Твоего усходу. Кожны раз, калі ты усміхаешься свайму брату і працягваеш яму руку, настае Божае нараджэнне. Кожны раз, калі замаўкаеш, каб выслухаць іншых, калі адмаўляешся ад правілаў, якія быццам жалезны абруч сціскаюць людзей у іх адзіноце, калі дорыш іскрынку надзеі тым, хто ў роспачы, калі ў пакоры спазнаеш, наколькі нікчэмныя твае магчымасці і наколькі вялікая твая слабасць. Кожны раз, калі дазваляеш, каб Бог полюбіў іншых праз цябе, кожны раз настае Божае нараджэнне.
Кожны з нас мае настолькі вялікую далонь, што можа з яе учыніць Бэтлеем. Кожны з нас мае настолькі цёплае сэрца, што можа прыняць нованароджанага.